Трэба ў гэтым свеце сябе годна адчуваць самім і годна падаваць сябе. История белорусского народа – это травма на травме. Беларусы і Беларусь ніколі так добра не жылі, як цяпер. Эта страна будет на белорусском языке. А дальше что? І наше кіраўніцтва ясна кажа, мы ў Еўропу не пойдзем. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё, в эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Па завядзёнцы вядучыя ў студыі Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць, філолог, перакладчык, грамадскі дзеяч, як сцвярджае Вікіпедыя, Сергей Шупа. Прывітанне, Сергей. Прывітанне. Сергей, все ж таки, калі верыць Вікіпедыі, ну, в прынцыпе, і ведаю я крыху вашу біяграфію, па асабістым знаёмстве, ўсё ж таки з далёкіх яшчэ канца 70-х гадоў вы былі звязаныя з рознымі патрыятычнымі, нацыянальнымі, адраджэнскімі рухамі. Тады ўжо, вот на самым пачатку, 79-й год, там, першыя гады 80-е, ужо была у людзей, якія займаліся адраджэнскім рухам, у галаве бачанне нацыянальнай ідэі. Ну, прынамсі, з самага пачатку, давайте так, разуменне таго, што нацыянальная ідэя нам патрэбна. Ці яна ўжо была ў іх, вядомая, складзеная нейкая ў галавах, бачанне было. Ну, я баюся, што спачатку нам трэба тут разбірацца ў нейкіх тэрмінах, што такое нацыянальная ідэя і пра што мы канкрэтна будзем гаварыць, каб нам як бы не хадзіць коламі. Вы тут на этой тэме ўжо зграю сабакаў з'елі. Так раскажыце хоць, што вы тут намацалі. Я баюся задаваць гэтае пытанне. Ведаеце, калі я задаў гэтае пытанне, а што такое нацыянальная ідэя? Ну, вот здавалася б чалавеку, які вот павінен быў мне сходу, прычым некалькі версій, самому галоўнаму філосафу Беларусі Валянціну Акудовічу, і он так просто сеў і сказаў, а я не ведаю. Ну і слушна сказаў. Бо фактычна нацыянальная ідэя гэта як бы это функцыя дзяржавы, якая нацыянальную ідэю уяўляе сабе як нейкі ідэал, у кірунку да якога будуецца пэўная нацыянальная ідэнтычнасць, калі эта ідэнтычнасць нейкім чынам яшчэ не сфармаваная. Напэўна, такое адбывалася ва ўсіх дзяржавах, якія недаўна атрымалі сваю незалежнасць. Я кажу пра ранейшыя часы, не цяперашнія, і ніякую дзяржаўнасць перад тым не мелі, і часам ім трэба было вызначыць нейкія геапалітычныя арыентыры, вызначыць проста там стаўленне да суседзяў, стаўленне да нейкіх чужога свайго і да свайго чужога, акрэсліць, чым мы адрозніваемся ад іншых і што яднае нас. Так? Нешта такое накшталт вось такой задачы, па-мойму, ніводнай беларускай дзяржавы, якая больш-менш рэалізавалася, а, мабыць, ёсць сэнс гаварыць толькі пра Рэспубліку Беларусь, таму што БНР існавала хутчэй у выглядзе ідэі, дзе, дарэчы, і нацыянальная ідэя была даволі ясна акрэсленая. БССР это складанае пытанне, сёлета 100годдзе, але гэта такая трошку дзяржава-фікцыя. Все ж таки яна стваралася і кіравалася звонку. Хаця беларусы і ў тыя часы, ў 20-е гады спрабавалі эту сітуацыю неяк выкарыстаць і нешта збудаваць нават у такіх умовах, калі правілы гульні вызначае нехта іншы. Так што толькі сёння нейкая ёсць дзяржава, якая мае сусветнае прызнанне, і яна можа сабе паставіць такую задачу, і, відаць, яна эту задачу мы цудоўна бачым не ставіць. І гэтая гаворка пра нацыянальную ідэю там у дзяржаўных колах вядзецца, але куды гэтая гаворка хіліць, куды яна як бы вядзе, мы дагэтуль ясна не разумеем. Ёсць нешта такое, як нацыянальная ідэнтычнасць, якая існуе незалежна ад намаганняў дзяржавы, ад нейкіх палітычных праграмаў. Што такое беларуская нацыянальная ідэнтычнасць? Я бы это як бы не атаясамліваў з нацыянальнай ідэяй як такой. Нацыянальная ідэнтычнасць – это нейкая дадзенасць ці сукупнасць дадзенасцяў. Такіх ідэнтычнасцяў склалася ўжо ці яшчэ складваюцца, ну, ні адна, ні дзве і ні тры ў Беларусі. Вось вы сказалі, што дзяржава, можа быць, павінна нешта рабіць для фармулявання
нацыянальнай ідэі, але вот у нас з Максом ёсць вялікія сумневы, сыходзячы з таго, што, скажем, памятаеце 90-е гады? Тады вось па словах Александра Федуты дзяржава, дакладней адміністрацыя прэзідэнта, дала адмысловую замову сацыялагічнаму цэнтру аднаму, каб той сфармуляваў ім нацыянальную ідэю, распісаў яе, і вот каб такім дакументам перадалі кіраўніку краіны, каб далей можна было гэта, так бы мовіць, укладаць у галовы ў беларусаў. Па словах Федуты, гэты сацыялагічны цэнтр працаваў, а потым адмовіўся гэта рабіць, таму што сказаў, як не пішам, ўсё атрымліваецца майнкамф толькі па-беларуску. Памятаеце, у тыя ж амаль часы, можа крыху раней, быў і грамадства само, нашы інтэлектуалы спрабавалі тут збірацца, Марцаў, Васілевіч, там іншыя людзі, і спрабавалі такім з колам інтэлектуальнай думкі, намагання вызначыць нацыянальную ідэю. Не атрымалася. Таму вот мы і ўзяліся за тое, каб з вами, можа быць, не дзяржаве гэта сапраўды трэба рабіць. Не, ну нацыянальная ідэя мусіць неяк рэалізоўвацца без падтрымкі, без рэсурсаў уладных, без рэсурсаў дзяржаўных, ну, няма сэнсу. Мы эту партызанскую вайну вядзем ужо не першае дзесяцігоддзе. Адукацыя вся ў руках дзяржавы. Все гэтыя спробы нейкую паралельную сістэму адукацыі стварыць, но яны не фармуюць нацыю. Яны задаюць нейкі кірунак, задаюць тоны, нейкім маяком могуць свяціць. Там, ну што, нейкі там коласаўскі ліцэй, супер установа, найвышэйшая ўзровень адукацыі дае, але яна не фармуе сённяшнюю нацыю, яна проста мала ўплывае на што. Калі там здолеюць нейкі там гэты нацыянальны беларускамоўны універсітэт арганізаваць, каб поўная сістэма адукацыі мела нейкі сэнс, каб бацькі ведалі, што калі яны там па-беларуску дзеці будуць вучыцца ў школе, такім будзе куды ісці далей. Але гэта таксама ў нас нармальны універсітэт мусіць быць звычайны, БДУ мусіць быць беларускім, напрыклад. Не думаю, што вось такія самадзейныя нейкія намаганні культурніцкай эліты тут штосьці пасунуць. Дзяржава павінна тут сказаць свае слова. Адукацыя. Чаму ў нас беларускамоўнай адукацыі няма, хаця дзве дзяржаўныя мовы? Там увогуле куча пытанняў, якія проста абсурдна выглядаюць ужо сёння, але нікому да этого няма справы. Дзяржава існуе ў рамках нейкіх такіх ужо у каляіне гэтай ідзеі, з гэтай каляіны вельмі цяжка выскачыць. На пачатку 90-х была спроба нейкого рэзкага павароту, але зноў жа это была чыста такая постсавецкая сістэма. Зноў жа для ўлады былі зусім не тыя, каго сённяшняя ўлада лічыць, што былі пры ўладзе, кажа, там былі нейкія там нацыяналісты, пазнякі, БНФ, і там ніякіх БНФаў пры ўладзе не было. Цудоўна ведаем, у ўладзе быў Кебіч, і тую такую кволую беларусізацыю праводзіла все тая самая ўлада. Людзі, якія проста нікуды з ніякіх крэслаў у новыя не перасядалі, і ім проста было цяжка нават усведамленне такое атрымаць, што это трэба проста рабіць. Добра, можа быць, ажыццяўляць, праводзіць вось гэтую лінію, нацыянальную ідэю, і дзяржава павінна. Сапраўды, я з вами згодны. Але саму ідэю прапанаваць, вот, распрацаваць, не дзяржава ж гэта будзе, я не знаю, там вось новаствораны інстытут даследаванняў на чале з там гэбістамі. Ну, яно, як бы, это комплекс нейкіх паняццяў і пазіцый, і стаўлення да навакольнай рэчаіснасці, які, як бы, уяўляе сабой нацыянальную ідэю, ён, па-мому, фармуецца стыхійна, так ці інакш. Ужо ёсць рэчы, паводле якіх ужо беларусы, калі браць такі крытэрый, як проста адрознасць ад іншых. Нацыянальная ідэя, я не ведаю, скажем, ніякага расейца, калі проста браць, для расейца абсалютна не мае сэнсу, скажем, дыхатамія глыбоцкая ці рагачоўская. Толькі беларус зразумее, пра што гаворка. Это на такім на самым простым узроўні. Ясна, што калі гаварыць сур'ёзна, то важны элемент — это мова. Мова, стаўленне да мовы, увогуле дыстанцыя да мовы. У нас неяк прынята наўздагон за ўсімі астатнімі суседзямі лічыць, што ёсць расійскамоўныя, ёсць беларускамоўныя. У нас няма расійскамоўных, няма беларускамоўных. Мы ўсе білінгвы. У нас няма людзей, якія б зусім не ўмелі
ці не разумелі на адной мове, ці на другой мове. Проста прапорцыя, у якой чалавек у сваім жыцці этой мовы ўжывае, яна будзе розная, там, ад вялікага працэнта да зусім малога, можа быць, нават да нуля. Ёсць, вядома, людзі, якія скажуць, я зусім нічого не разумею. Ёсць людзі скажуць, я этот язык ненавижу, у мне страшна, як бы, не падабаецца, але гэта значыць, што это ўжо не абыякавае стаўленне. Скажам, калі ты чужы, калі ты не належыш гэтай нацыі, то у тебя стаўленне да этой мовы будзе такое, як то нейкай там якутскай, занзібарскай, і спытаецца, вот як вы ставіце да якутскай мовы. Нармальная рэакцыя не якута будзе вот такая. А тут у Беларусі, я думаю, вось такой рэакцыі не будзе. Калі вось так ісці па вуліцы пытацца, скажу так, я за, я говорю, я спрабую, не, к сожалению, я не говорю очень хорошо, вот надо бы, та-та-та, або не, я никогда не говорю, но все понимаю, говорите по-русски, у нас двое, как бы, але все равно эта реакция будзе обозначать некое стаўленне да этой мовы. От позитивного до негативного, але стаўленне ёсць. І ўжо вот наяўнасць нейкай пазіцыі, яна ўжо нас аб'ядноўвае, хаця б акол гэтага. І такіх момантаў і дзяржава мусіць бы адчуваць гэта, трымаць руку на гэтым пульсе, гэты барометр неяк за ім сачыць і неяк яго рэгуляваць, таму што інакш мы эту дзяржаву можам страціць. Тыя, каму гэта не пытанне неабыякавае, мусіць пра гэта падумаць, што мы мусім зрабіць, каб эту дзяржаву не страціць. Таму што ўжо ёсць людзі, якія магчыма і гавораць па-расейску і арыентуюцца на Расею, і беларускай мовы могуць абыякава да ставіцца, яны ўжо фактычна беларускай нацыі не належаць, хоць іх у пашпарце, ну не, у пашпарце ўжо не пішуць там этнічнае паходжанне, і беларускі пашпарт, ён яшчэ будзе лічыць себе беларусам, але будзе казаць, што это то же самае, што рускі, это такой же самы рускі. Гэтыя людзі ўжо фактычна выйшлі, самавольна просто выйшлі з этого кола. А когда вот вы сказали, что национальные идеи и вообще вот занимаются партизаны сейчас в стране, ну, то есть они как-то выискивают возможность организовать школу, организовать какое-нибудь издательство, какое-нибудь поставить в театре что-нибудь такое. То есть, в общем, этим занимаются люди, которые, ну, гражданские активисты, по большому счету, ну, более-менее. И вот вопрос Змитера по поводу национальной идеи, он, наверное, его проще было бы задать так. Вот когда партизаны мечтают о прекрасной Беларуси будущего, да, вот они какое себе ее представляют? Вот какая она будет? Понятно, что она будет на белорусском языке. Да, может быть, русский там будет в качестве второго государственного, там, или третьего государственного, не знаю. Вот эта страна будет на белорусском языке. А дальше что? Это будет социалистическая страна, или это будет там жестко неолиберальная страна, это будет демократическая страна, она будет похожа на Чехию, или она будет похожа, не знаю, на Финляндию. Как вам кажется? Ну, по-перше, то есть, грубо говоря, проект. Вот национальная идея – это проект. Куды рухацца? Да, так, да. Такое. Ну, па-першае, я трошкі хацеў бы удакладніць наконт партызаншчыны. Все ж таки у нас не толькі партызанская, у нас вельмі шмат прафесіяналаў і навукоўцаў, і я не ведаю, і тэатр, і ёсць яшчэ, ну, збольшага это культура і навука сферы, але я думаю, што і сярод дыпламатаў можна знайсці людзей, якія таксама як бы реализовывают вот эту национальную идею вот этих партизанов. Хорошо, тогда мы говорим не про партизанов, а про мафию. И спрут этой мафии, ее щупальцы проникли во все... Але я боюсь, что нават калі их всех собрать, они все равно не здолеют домовиться и вызначить вот однозначно некую выразную партийную линию. Там, скажем, Беларусь, это там, умовно кажучи, ну, Змізер Прищеп у 20-е годы говорил, это так, червоная Данія. Пасля, правда, Данія расчараваўся. Ці от да якой краіны Беларусь хоча быць падобнай? Ну, я спадзяюся, што вось я разумею вот этих людзей, вось эту мафію, што яна хоча бачыць Беларусь як бы невялікай еўрапейскай краінай, якая нікому нічога як бы не павінна, якую ніхто не чапае, якая сама вырашае, як бы развіваць вот, тым ліку палітычную сістэму, дэмакратыю. Ужо тут як бы сацыялізм, капіталізм, рынок, там я не ведаю, гэта ўжо не думаю, што гэтая мафія будзе вырашаць. Это будзе вырашаць той народ, які даверыць ёй, куды ісці гэты карабель, як бы
стапелёў спіхнуць, а ўжо куды ён выруліць, гэта ўжо з супольнымі намаганнямі будзе вырашацца. Я думаю, што все ж такі гэтыя людзі будуць прыхільнікі дэмакратыі. Хаця дэмакратыя, цудоўна ведаем, гісторыю не абавязкова дае всім прымальныя и жаданыя рашэнні. То есть, получается, на белорусском языке независимая, европейская, возможность иметь возможность принимать самостоятельные политические решения, демократичные. Так, з усімі жыць у міры, ні з кім не ваяваць. Належаць да нейкай палітычнай сям'і блізкіх па лёсу і геаграфіі народаў. Скажем, у маім уяўленні Беларусі месца там, дзе ад балтыйскіх краінаў там да Малдовы і хоць можа на нас трошкі будуць касавурыцца нашы заходнія суседзі, але недзе блізка з імі трымацца. Таму што мы все, вот гэтыя акрэсленыя мною і палітычна і геаграфія, мы все знаходзімся паміж Расіяй і заходняй Еўропай. І у нас ёсць праблемы і з тымі, і з тымі. Там ад нас нешта хочуць, не заўсёды нам цікава, што ад нас хочуць. І на захадзе нас часта вельмі не разумеюць. Так же самае, як не разумеюць там і Украіну, і часам і Польшчу з Чэхіі. Але вось мне падаецца, што вот калі за выключэнне вот мовы, то ўсё астатняе зараз пералічанае, яно і так, прынамсі, ёсць у нейкіх такіх выказваннях нашага кіраўніцтва. Вот яно таксама і гаворыць пра тое ж самае, што вот мы нікому нічого не павінны, каб вот было, каб мы вот былі незалежныя, каб самі прымалі палітычныя рашэнні. Я, можа, тут занадта шмат чаго в одну кучу наваліў, все ж таки наша кіраўніцтва ясна кажа, мы ў Еўропу не пойдзем. Міністэрства замежных справаў сказала, мы не пойдзем у Еўросаюз. Не імкнемся. Еўропа, Еўросаюз сёння гэта... Тым не менш кажа, што мы еўрапейская краіна. Мы не можам быць у Еўропе па-за Еўрапейскім Саюзам. Сёння гэта ясна. Я тут абсалютна, я такі праеўрапеец, панеўрапеец, вось это тая мадэль, якая нас мусіць уратаваць. Я просто назіраю за жыццём у некалькіх еўрапейскіх краінах, я бачу, хоць і там і дагэтуль да Еўропы было больш-менш нармальна ў параўнанні з Беларусі, але все ж такі гэта Еўропа ім вельмі шмат дала магчымасцяў. Таким чынам, можна сказаць, што адсутнасць у нас выразнай нацыянальнай ідэі, вот тое, што, як сказаў Лукашенко, не дараслі мы яшчэ да яе, гэта стварае пагрозу нашай незалежнасці, суверэнітэту і будучыні ўвогуле краіны. Адназначна. Таму што я тут, бываючы некалькі разоў на год, апошнія пару гадоў заўважыў тэндэнцыю, калі проста палітычнае поле было тотальна зачышчана ад всялякіх увогуле нават слядоў апазіцыі. Апазіцыя скончылася з абраннем парламенту, куды не вайшоў БНФ, калі 96-й. Это конец апазіцыі. Пасля там пару людзей нейкіх было, нешта не спрабавалі. Палітычная апазіцыя па-за парламентам, гэта ўжо не апазіцыя, это ўжо такое проста дысідэнцкія гурткі, людзі, якія там актывісты грамадскія. Сёння это грамадска-палітычныя актывісты. Я б іх не наважыўся чыста тэрміналагічна акрэсліць як апазіцыянераў. І калі проста вось гэта ўсё знікла, то про што мы гаварылі? Пачаў шукаць пагрозу незалежнасці. Пачала назірацца такая тэндэнцыя, што цяпер людзі раней супрацьпастаўлялі Лукашэнку апазіцыю. Вот мы супраць Лукашэнкі. Вот мы за апазіцыю. Сёння апазіцыя знікла фактычна. І цяпер галоўным канкурэнтам Лукашэнкі вось гэтых размовах вулічных, нават нейкіх знаёмых, сяброў, сваякоў, далёкіх ад палітыкі, чуе ад іх. Яны глядзяць тэлевізію. Мы ведаем, якую. Сёння для іх канкурэнт Лукашэнкі – это Владимир Путин. Він кажуть, не, мы этой Лукашэнку не хотим. Вот Путин. Хочем Путина. Чаму? Не могуць растлумачыць. Абсолютно іррацыянальнае такое ўспрыманне. Што там, пока вы тэлевізор глядзіце, там так добра жывецца? Не, у нас лепш там. Але вот Лукашэнку больш не хочам. Хочам Путина. Я не ведаю, як Лукашэнку, напэўна ж, яму дакладваюць. Напэўна ж, ёсць службы, якія заміраюць вось гэта настроі грамадства і кажуць, у які бок пасунулася альтэрнатыва. І чаму дагэтуль
Ну, можа, я не ведаю, все ж таки там яму відней, ён там нейкія больш складаныя гульні вядзе, можа, растлумачыў бы гэта на пальцах, але чаму не зроблена нічога, каб проста хаця бы інфармацыйную вось гэтую навалу з боку Расіі хаця б трошкі абмежаваць. Вот это не абмежаваная рэтрансляцыя расійскай тэлевізіі, гэта проста адкрыты канал атруты, які все больш і больш людзей рыхтуе да таго, што калі, скажем, раптам Беларусь зніклі і сюды прыйдзе Расія, ніхто не паварушыць пальцам. Ну, умоўна кажучы, ніхто вось з гэтых людзей, якія спакойна глядзяць эту тэлевізію. Это вот як насуперак тваім словам, памятаеш, в папярэдніх размовах ты казаў, вот глядзіце расійскае тэлебачанне, глядзіце, як там сябе паводзяць гэтыя Салаўёвы, Вот это самые популярные герои. И глядзіце на іх, беларусы, і думаеце, мы не такія, мы не хочам такімі быць. А ім это падабаецца, яны хочуць такімі быць. Вы сюда приехали, я был на презентации перевода романа боснийского писателя Миленки Ерговича. Роман называется «Ореховый палац». Я прочитал, да, слава тебе Господи, 300 страниц, осталось еще немного. И роман мне понравился. И мне он состоит, ну, коротко, там из 15 глав. И главная героиня, она вот в последней главе рождается, а в первой главе она умирает. И все эти 15 глав, они выстроены, ну, это как бы 15 травм, ну, грубо говоря. Да, а в конечном итоге это рождается обычный там ребенок, да, балканский, и вот он растет, и жизнь вокруг него, все эти балканские кризисы, европейские кризисы, войны, потеря близких, ну и так далее, они в конце концов сводят с ума, и умирает она абсолютно безумной, да, и умирает в клинике для душевнобольных. Да, и вообще это очень такой, очень непростое чтение, очень грустное, скажем так. И вот если сравнить судьбу белорусского народа, ну, есть один из таких вот вариантов, вот, заглянуть в будущее, то вот если мы посмотрим, вот как судьбу этой женщины, да, вот, которую описывает Миленко Ергович, и романы, ну, не романы, как их назвать, произведения, написанные Светланой Алексеевич, то мы видим очень много общего. Да, то есть мы можем представить себе, то есть история белорусского народа – это травма на травме. Да, от своего рождения до последних своих дней, да, вот последняя, одна из последних чудовищных этих трагедий – Чернобыль, да, который отравил полстраны, вот, и до сих пор, как мне рассказывали, люди боятся в лес ходить, грибы собирать, потому что вот этот страх радиации, он, да, и вот если мы сравним главную героиню романа Миленки Ерговича и главного героя романов Светлана Алексеевич, а там главный герой – это белорусский народ, то, в общем, ничего хорошего в будущем и то, что вы сказали, не видится, потому что этот народ так сломан, так раздавлен своей историей, что, в общем, он готов принять и Путина, потому что, в общем, у него нет энергии для того, чтобы вот как-то возродиться, изменить вот траекторию, изменить то, что вот ему навязывает Лукашенко и так далее. Травмы прошлого, да, там, войны, зачистки, там, по-моему, во время Первой мировой войны там где-то была цифра о том, что 2 миллиона белорусов были вынуждены бежать из страны. Потом... Вынуждены, их гвалтом выселили. Ну да, потом они с большим трудом возвращались, через 30 лет пришли немцы, карательные отряды, во время Второй мировой войны каждый третий белорус погиб, да, исчезла полностью еврейская община, страна в общизме и так далее. Это ад на земле, да, Беларусь – ад на земле. Когда Тимоти Снайдер называет вот эти земли там кровавыми землями, да, он, в общем, недалеко ушел от реальности. И таким образом, как бы, вот эта вся чудовищная история, она вот и сказывается на том, что белорусы апатичны, пассивны, и, в общем, когда речь заходит о том, что Россия сюда придет и поглотит ее, и уже, наверное, скорее всего, навсегда, да, то есть, как бы, последние эти вот очаги белорусского языка исчезнут, вот, они и так понемногу угасают. Вот, в общем, как бы, вот, это ужасное прошлое предопределило это безрадостное будущее. Да, вот ваше мнение по поводу этого соображения. Вам так не кажется? Нет. Ну, то есть, когда вы переводили этот роман, у вас не возникало каких-то аллюзий? Вот Не, ну, параўнанне Балканаў і Беларусі, яно уже агульнае месца. І мы зараз з Ерговічем 3 дні хадзілі па Менску, і весь час параўноўвалі, і все роўна мы пагадзіліся на тым, што Беларусь пацярпела больш. Балканы, яны больш дынамічна рэагуюць на сітуацыю, яны больш, як бы сказаў гэты Гумілёў,
пасіянарныя, беларусы такія. Ну, здесь север. Так, а беларусы такія, як бы, памяркоўныя, кажуць. Але я не ведаю, як кажуць у science-fiction романах «No fate». Нічога не прадвызначана ніколі. Мы ніколі не ведаем, куды все паверне. І нават гэтыя все трагедыі, катастрофы, яны былі нечаканыя, яны не былі як бы вынік нейкага наканавання. І тое самае датычыць як бы і нейкіх з'яваў з адваротным знакам. Я, напрыклад, адчуваю і лічу, што беларусы і Беларусь ніколі так добра не жылі, як цяпер. Проста гледзячы назад, пачынаючы сапраўды ад этой першай сусветнай вайны, якая ў Беларусі цягнулася 7 гадоў у адрозненне ад ўсяго свету, улічваючы польскую акупацыю туды-назад. 2 разы палякі прайшлі туды-назад, бальшавікі туды-назад. Кожны раз цярпела гэтае насельніцтва няшчаснае, гэтае ўцякацтва, бежанства, 2 мільёны у глыб Расіі. Ты все страты, якія проста ніколі не былі кампенсаваныя. Мы не ведаем, што адбывалася паміж, там, скажем, 17 і 21 гадамі, таму што не было нейкіх... Не было замежных журналістаў, як цяпер, там, не ведаю, у Іраку, ці там яшчэ. А все мы даведаваліся толькі з вуснаў і паводле дакументаў тых саміх людзей, якія чынілі злачынствы. Магчыма, мы найменш ведаем пра тую гісторыю, колькі там 1000 мільёнаў было загублена. І загублены былі цэлыя як бы пласты культуры. Польская культура цалкам была скончаная. Фактычна у нас ад 18 стагоддзя высокая культура, эліта была ўжо польскамоўная. Это людзі тутэйшыя, ніякіх там міграцый з Польшчы не было, але яшчэ на пачатку 20 стагоддзя у кожнай там сядзібе вялікай былі музеі, бібліятэкі, хатнія тэатры, все што заўгодна. Это все под нож, это все знішчана было, потому што палякі прыйшлі, ушлі, і все, што магло, з імі адышло. Апошняе, як бы, было вычышчана ў 30-е гады, як польскія шпіёны, тады, як бы, другая вайна, абмен насельніцтвам, тое, што ў заходняй Беларусі засталося, цалкам мы страцілі ты польскі элемент. Пра яўрэйскі элемент мы все, як бы, ведаем, хаця, калі гаварыць пра нацыянальную ідэю, я не ведаю. Ці гэтая нацыянальная ідэя пра гэта ўвогуле, гэта сабе ўсведамляе. Мы з Ергавічам пабывалі ў Курапатах і пабывалі ў Трасцянцы, каб все клеткі, як бы, снайдеравага пасіянсу накрыць, і там фактычна ў тым Трасцянцы, дзе загінула 206, забіта было 206 тысяч чалавек, там нічога ніводным словам не сведчыць пра Галакост. Як бы яго там і не было. Там можна знайсці нейкі аўстрыйскі маленькі мемарыяльчык. Все, а вось на асноўных як бы месседжах, якія пасылае ўлада, якая паставіла гэтыя фармальна помнікі, абсалютна ў стылі савецкіх часоў, дзе там мірныя савецкія граждане, жыцелі Мінска і прилегаючых раёнаў, ніякого Галакоста. Мы страцілі 12% насельніцтва, я маю на ўвазе яўрэі, яны былі перад вайной. Ну, калі браць усходнюю было, заходнюю, думаю, не менш было. Гэта былі цэлыя страты, як бы страты ў сэнсе стратыфікацыі насельніцтва. Это рамеснікі былі, гэта былі адукаваныя людзі, лекары, прафесары. Што Беларусь, страціўшы вось гэта, плюс вот это все, як бы, алію, Ізраіль там некалькі хваляў, яна просто дагэтуль не запомніла гэтыя лакуны, якія ўтварыліся, скажем, от 70-х до 90-х годов. Просто, я так понял, вы считаете, что несмотря на все это, несмотря на все эти ужасные факты, это еще не означает, что белорусы, ну, в общем, полностью утратили дух, как англичане говорят. Я думаю, то, что мы тут сидим и на такие темы размовляем, это яскравое сведчанне. Шанс все равно остается. Потому что, сдавалось, все было зачищено в конце 40-х. Проходит 10 годов, возникает, там, скажем, некое филологичное поколение письменников, некие бациллы, те, яких я там не биолог, и не микробиолог, я не адрозниваю вирусов от микробов, некие споры, як грибов, яны лётаюць у паветры. І калі нават все знішчыць, народзяцца нейкія новыя дзеці, яны этим вірусам заражаюцца, які просто разліты ў гэтым паветры, недзе ў тых лясах, у гэтых балатах. Вірус беларушчыны. Вірус беларушчыны. Ён існуе, і можа заразіцца любы чалавек, незалежна ад расы, этнічнага паходжання, без розніцы. Беларусы інклюзіўная нацыя. Да, вот я гляжу, троху нейкіх вараватым выглядае Максім апошнім часам.
тым не менш вот вы сказали, вот мы сядзім гаворым, значыцца, не ўсё яшчэ страчана, гэта трэба, але вот гэта трэба нам, гэта трэба вам, трэба яшчэ там сотні, тысячы чалавек. А вот простым людзям у рэгіёнах, вон трактарысту Пеці, які зараз там па полі ездзіць, яму гэта трэба? Ён не будзе задумляцца, пра гэта не ён будзе вырашаць. Вырашаць будуць все роўна эліты, як паўсюль і заўсёды. Маса народа заўсёды пойдзе за элітамі. А вот с вашей точки зрения, если эти элиты вдруг их осияет свет, и они примут правильное решение, и начнется движение вот в правильном направлении, ну, в смысле, вот в направлении вот, белорусского языка, суверенитета, демократии, Европы, там, универсальных гражданских ценностей и так далее. Вот для Пети это будет хорошо или плохо? Ну, мы маем прыклады навокал там і Літвы, і Чэхіі. Есть куча Пецяў, якім это страшна было все не ў нос. Але цяпер Петя жыве ў 5 разоў лепш, чым жыў 20 гадоў, 30 гадоў таму ягоны бацька. Мае шырэйшыя магчымасці. Так, яму там не хапае, скажем, працы. Ён сеў, паехаў працаваць там в Ірландыю, в Англію. Гэта цяжка параўноўваць, але чыста аб'ектыўна людзі і там, як это не дзіўна для тутэйшых, жывуць лепей. Ну, то есть, в общем, если Петя, если все-таки Беларусь вот, национальная, вот как они мечтали там в 20-е годы, там, вот, в 18-м году, если она все-таки появится на земле, да, если все эти планы, мечты, там, мары, они материализуются, то Пете, в общем, от этого станет лучше. Гораздо. Я думаю, што ну так як на працягу апошняго стагоддзя і было. Калі трошкі ўсё астатняе падымаецца і Петя. Калі прыходзіць там вайна, памрэ і Петя. Чарнобыль пакладзе і Петю. Всё выйшла, зараз нейкая стабілізацыя, уже мы 30 гадоў жывем без Чарнобыляў, без войнаў, без Афганістанаў, і яно ўсё аўтаматычна падымаецца. Ну, не можа гісторыя, як бы, гісторыя ўвесь час недзе, часам яна абрынецца на нейкім нечаканым павароце, але пасля зноў яна ніколі не развіваецца эвалюцыйна на ніз. Эвалюцыя ўсё ж такі накіраваная да нейкіх вышыняў. Хоць эта спіраль часам можа абломвацца. Але не таму, што эвалюцыя раптам павярнула. І гэта непазбежна, як узыход сонца. Один з наших гостей сказаў, што так вот добрая размова, добрая тэма, але вот гэта ўся праца, вот гэтыя напрацоўкі, усе гэтыя нацыянальныя ідэі, якія вам прапаноўваюць, гэта ўся праца ў стол. Таму што да, вот як вы таксама сказалі, што залежыць ад дзяржавы, ад улады. І пакуль не зменіцца існая улада, гэтае ўсё, што мы напрацоўваем, не спатрэбіцца, бо гэта ўлада не прыме, і любая нацыянальная ідэя не пачне працаваць, пакуль існуе вось гэта ўлада. А вы як думаеце, трэба чакаць, пакуль яна зменіцца, ці можна ўсё ж такі нейкім чынам змяніць і гэтую ўладу? Ну, вядома, што не трэба сядзець і чакаць, пакуль улада зменіцца. Я веру, што і ўлада трошкі трансфармуецца. Я ведаю, влада это все ж таки не один чалавек. Улада это цэлы апарат. І гэты апарат, ён кудысьці таксама памалу развіваецца, бо інакш проста супярэчыла законам прыроды. А тым часам тыя, як бы, вось это мафія, ці як мы акрэслілі, людзі, якія працуюць на будучыню, яны мусяць проста рабіць все, што могуць у рэальных умовах, там, я не ведаю, мастак маляваць карціны, пісьменнік пісаць кніжкі. Вось, але, ну, каб проста трымаць нейкі мінімальны ўзровень. Але все роўна, я зноў ж паўтару, у канчатковым выніку ўсё будзе залежаць ад таго, у чыіх руках інфармацыйная сістэма, як бы, сродкаў масавай інфармацыі дзяржаўных, якія транслююць нейкія стэрэатыпы, нейкія, там, я не ведаю, хто вызначае, якія мы святы святкуем, якія помнікі на вуліцах стаяць. Это вот все, да? Адукацыя, ад дзіцячага садочку да дактарантуры. Ну, вось гэта ты, як бы, каналы, праз якія новая свядомасць уваходзіць у галовы, ці замацоўваецца старая. Вы сказали, что вот мы вот так вот, и яны потиху, вот все это потиху, але гэтая пагроза, якая ёсць, вот, скажем, з той же боку России,
ці не спознімся? Ну, я б таксама не хацеў быць такім катастрафістам. Нават нейкая адмоўны выбух гістарычны, ён таксама можа падштурхнуць гэты народ да нейкіх роздумаў, што ён ёсць. І Расія, я не ведаю, чаму так вот сапраўды ніколі так столькі не гаварылі пра эту анексію. Анексія. Можа, сапраўды будзе анексія. Але ці Беларусь так удасца? Наадварот, можа, шмат беларусаў адчуюць сябе беларусамі. Я хачу шукаць як бы пазітыўнае і ў негатыве. Ясна, што ніколі б не хацеў. Магчыма, але хто ведае, можа, беларусаў інакш і не прабудзеш. Вот яны адчуюць, што вот это не іх. Вот яно як бы думалася, што можа будзе лепш, а вот лепш не стала. А по-любому, калі любая змена нейкай палітычнай сістэмы, яна першыя гады дае такі моцны адкат, як бы аддачу, там, адрыжку, не ведаю, як сказаць. Это было і ў Літве, там, і, скажем, у Чэхіі, Гавел это назваў, як бы, балбанала, дурны настрой. Што все думалі, што зараз будзе вот эта рэвалюцыя антыкамуністычная, і назаўтра все зажывем, як у Швецыі. Не зажылі. І вось гэта такое спарадзіла моцны рэзентмент, які чакае любую новую ўладу напярэдадні нейкай пераходнага перыяду транзіцыйнага. Калі раптам прыйдзе некая Расія і штосьці ў гэты ж самы дзень не атрымаецца, на заўтра і паслязаўтра, так праз 3 дні беларусы пачнуць круціць носам, магчыма. Так, як бы круцілі носам, калі б зараз бы адбылася нейкая, умоўна кажучы, змена ўладу, вот, там, над нейкую дэмакратычную, праеўрапейскую, узняліся бы цэны, там, квартплаты і все, і назаўтра б людзі прыйшлі і пачалі б там казаць, на што нам это трэба. Цалкам магчыма. Ну, Россия — это хищник. Может, они не начнут крутить носом от того, что они оказались внутри России, но как бы выхода из желудка хищника не бывает. Если она их цапнет, то она их цапнет. Это надолго. Можно посмотреть на Тирасполь, да, на Приднестровье, на Трансистрию. Вот это на десятилетие. Я лічу, што по-любому, пакуль Расія існуе, Беларусі будзе так боўтацца недзе паміж нічым і нічым. Адзіны шанец для Беларусі і для ўсяго света — это распад Расіі. Мы про это давно ўжо гаворым і думаем. А Навальный? Неважно. Расія, калі падзеліцца на дзяржавы чалавечых памераў, і мы іх все будзем любіць, яны не будуць мець ніякіх амбіцый захапляць кагосьці іншага, просто жыць нармальна, годным чалавека жыццём. Вось, і тады ў Беларусі все будзе спакойна і нармальна. Вось наколькі гэта можна паўплываць на сітуацыю, прыспешыць, цяжка сказаць. Тое, што зараз Расія пачала закручваць клапаны на гэтых меншасцях, гэта ўжо вялікая пагроза для Расіі. А калі яна праглыне такую даволі вялікую партызанскую краіну з слаўнымі традыцыямі індывідуальнага тэрору, то это можа быць апошняе сняданне Расіі. На завяршэнне, падводзячы вынік, мы ведаем, што нашы праграмы, в прынцыпе, як і праграмы ўсіх і матэрыялы незалежных СМІ, адсочваюць адпаведныя органы, складаюць у тэчачкі, дакладаюць там дзесьці вышэй, дзе-то ніжэй на ўзровень, але ідуць куды трэба. І таму вот гэты пасыл, можа быць, дойдзе, што менавіта дзяржава, менавіта ўлада павінна, ну, неяк так, нацыянальную ідэю ажыццяўляць. Але давайте вот падкажам, хай пачуюць, нацыянальная ідэя ад Сергея Шупы. В Европу. Ну, я тут уже наговорил всего. Коротко такую вот канцэнтрат. Паважаць сябе, найперш. Не называць сябе там некім, там, расейцы са знакам якасці, это такое трошки самапрыніжэнне. Мы паважаем сябе і паважаем всіх іншых. Але пачынаць трэба з сябе. Ты не можаш паважаць іншых, калі не паважаеш сябе. Калі ты прыніжаеш сябе, то ты іншым і здрадзіш. Просто мы жывем у адным свеце. Мы не ізаляваныя ад яго, і трэба ў гэтым свеце сябе годна адчуваць самім і годна падаваць сябе.
сім навакольным. А сюды улічыць і мова, і традыцыі, і гісторыя, і тое, чым мы можам быць карыснымі і цікавымі астатняму свету. Калі мы знікнем, мы нікому цікавымі і карыснымі быць не можам. Такая вось нацыянальная ідэя для Беларусі і для беларускай улады і для беларусаў ад Сергея Шупы. Сергей Шупа, Максим Гарунов, Зміцер Лукашук і падарунак ад Еўрарадыё і нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам Сімбаль Бай. Дзякуй, гаспадар Сергей. Дзякую. Ідэя X на Еўрарадыё.